Прывітанне ўсім слухачам еўрапейскага радыё для Беларусі, прывітанне тым, хто глядзіць нас у эфіры праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакце, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў эфіры у мінскай студыі, наш госць, журналіст і пісьменнік Александр Тамковіч. Прывітанне, Александр. Ну і што трэба адразу сказаць, гэта незвычайны эфір Еўрарадыё, а талаковы сумесны праект нашай станцыі з сайтам talaka.org, краўдфандынгавай платформай, дзе людзі збіраюць грошы на сацыяльна важныя праекты. Александр, ну першае пытанне да вас абсалютна только дзяжурнае. Распавядзіце, які у вас праект. Справа таго, што Зінаіда Александровна Бандарэнка, ну пра яе шмат казаць не трэба, таму што ўсе ведаюць, хто такая, і наша зорка, наша тэлевядоца, галоўная ў гісторыі беларускай, я лічу адна з галоўных гісторыі. Справа тым, што мне так пашанцавала ў 2005 годзе з ёй быць у санаторыі ў Літве разам. І потым яна неаднаразова была на прэзентацыі кніжак маіх і вяла некаторы, у тым ліку і тая, которая была. В 2017 годзе выйшла кніжка «Мазайка жыцця». І вось гэту прэзентацыю вяла Зінаіда Александровна. Ну, зразумела, што яна вяла, як кажуць, на валанцёрскіх пачатках. Я прыехаў да іх, каб павіншаваць, гэта было перад Новым годам, таксама перад вось гэта дні. Я прыехаў да іх, каб павіншаваць, павіншаваў. Ну, а муж мне прапанаваў паглядзець альбом, які складаецца з выразак, з газетных выразак. Нейкі ён калісьці рабіў там, кажа, можа, можна зрабіць з гэтага кніжку. А я ж ведаю, што ён... А вы ведаеце, што можна? Я ведаю, што кніжку можна, але не зусім з выразак. А яшчэ я ведаў тое, што ён, на жаль, нічога не бачыць, таму што пасля неўдалай аперацыі, там у яго рэдкая глукома, ён аслеп, і там вялікія складанасці. І вось, калі чалавек табе паказваў кніжку, так выраз альбом, і кажа, можна зрабіць кніжку, ну неяк сказаць, нельга не скажаш. І ўсё, я вырашыў узяцца за гэтат праект, за гэты праект, хаця пасля «Мазайкі жыцця» зарекался, ніколі на талаку не пайду. І вогалі, не точно на талаку, не буду займацца графандзіка. Таму што тыя, хто ведае, гэта адская работа. Я вельмі, вельмі ўдзячны талаке, вельмі ўдзячны людзям, якія там працуюць, вельмі ўдзячны Лені, якая мне вельмі моцна дапамагае за то, што яны, ну, па-першае, цярпяць мяне, а па-другое, ну, яны вельмі шмат дапамагаюць, таму што наш праект якраз папаў на змену гаманцоў электронных, калі в прыорбанку, ну, спынілася збор, і потым праз некалькі месяцаў ён аднаўляўся і аднавіўся. Там месяцы праз паўтара. Да, праз паўтара месяца аднавіўся, і мне прыйшлося закрыць электронны гаманец «Белкі», прыорбанку, адкрыць вебманы всіх на банку. І па сутнасці я адзін з першых, хто гэта зрабіў. Ну, там, што юрыдычныя ліцы, у іх іншы падыход, іншы банк, здаецца. То бок, фактычна, зараз на вашай краўдфандынгавай кампаніі Талака тэстуе новую сваю сістэму аплаты. Слухайце, ну, тэстуе, гледзячы на мой досвід, то вельмі добра тэстуе, таму што ў мяне, в адрозні ад, шчыра скажу, што калі мы былі на прыорбанку, на Белках, і былі праблемы, зараз праблемаў няма. Вы маеце на увазе праблемы з пералікам грошай. Да, грошай. А зараз няма. І вебманы вельмі, я думаю, што вельмі спадзяюся на гэта, што Талаке будзе значна прасцей працаваць, людзям значна прасцей. Таму што з тымі гаманцамі, якія былі, там абмежавання столькі, што... Ну, людзі, не ўсе карткі, які нават беларускія могуць працаваць, з вебмана такога няма. Ну, я не сутыкаўся з нейкімі абмежаваннямі. Пачынаем новы год талаковых эфіраў з добрай навіны. Все працуе, можна, як і раней,
падтрымліваць тыя сацыяльна значныя праекты, якія вам падабаюцца. Ну і вось, гэта вокладка, да? Гэта, так, гэта новая вокладка, яку намаляваў Владзімир Якулі-Цэслер, наш вядомы дызайнер. Ну так і не скажаш, канешне, па вокладцы, што Цэслер намаляваў, калі не напісаць. Не, ну справа то, што яшчэ былі пажаданні гераіні Зінаіды Александровны. А разумееце, у чалавека, якому 80 год, гадоў спаўняецца, у яе погляды, ну, сёлета, дарэчы, я да, так разумею, Зінаіды Бандарэнка 25 красавіка спаўняецца 80 год. І у яе погляды, ну, такія больш такія, ну, не мадэрновыя, скажам так. І таму, канешне, я думаю, што можна яе зразумець. Конечно, паглядзім конечно, на нас конечно. У 80 гадоў, які там, у нас да, будуць да. Гэта ўзроста дажыць. Такім чынам, гісторыя гэтай краудфандынгавай кампаніі фактычна пачалася 13 гадоў таму, у 2005 годзе, з вашага знаёмства са спадарыняй Бандарэнка. Ну, ну, да, так, мы разам ездзілі ў санаторы в Літву, Трускінкай. Хто б мог падумаць, да, што праз 13 гадоў... Час ляціць бы. І так атрымалася, што яна мне падала ідзею першай кніжцы, а зараз пра яе я пішу 21-ю. А першая кніжка, ідэя была такая. Я адно з першых інтерв'ю з ёй запісаў для кніжкі. І я кажу: Зінаіда Александровна, вы былі такая, ну, як маладыя кажуць, упакованая, вядуцца, такая знакаміта, так все было добра. Навошта вам гэта метамарфоза? Навошта вы трапілі, гэта пайшлі ў гэта іншадумства, ў гэту апазіцыю нейкую? Яна кажа: ты ведаеш, давай я табе, каб все было зразумела, раскажу пра жыццё сваё. Яна мне тады прэзентавала, сама таго не ведаючы, прэзентавала ідэю зрабіць усе біяграфічныя нарысы, якія потым ўжо каля 320 кніжак я пісаў гэтыя нарысы, таму што, ну, ведаеце, занатоўваючы як бы гісторыю. Да, да, справа тым, што сёння мы ведаем па людзей далёка не ўсё, і сёння не ўсё, а праз 20 год будзем ведаць яшчэ менш. Атрымаецца як з Леніным: брывно неслі на суботніку, там 10 тысяч па ўсяму Савецкаму Саюзу. Так і тут атрымаецца. Ну, яшчэ, ў прынцыпе, зараз паспрабуй патлумач моладзі, хто такі Ленін. Да, да. А то яны нам патлумачаць, хто это такі, это атрымаецца зусім не той Ленін, якога мы ведаем. Так, вы цікавую рэч сказалі наконт таго, што не хацелі ізноў, да, ісці на талаку. То бок у вас ёсць досвед краудфандынгавых кампаній, і гэты досвед вам, ну, нейкім чынам перашкаджаў, да? Слушайте, не, перашкаджала перш за ўсё таму, што, ну, шмат хто пачынае гэтую справу, не ведае, якая яна, па сутнасці. Весь тут аднаго таленту альбо там нейкіх здольнасцяў мала. Трэба пастаянна жыць гэтым і займацца гэтым, мусіраваць тэму, турбаваць людзей, знаёмых сваіх. Бо гэтым трэба жыць. І, па сутнасці, нічога, акрамя гэтага, не можна. То бок чалавек, які пачынае краудфандынг. Сёння я падняўся 5 гадзін раніцы, пісаў нататкі менавіта па гэтай цеме і Фейсбук размесціў пра чарговы працяг нашага краудфандынга. І так амаль кожны дзень атрымліваецца. Навошта? Як гэта працуе? Справа тым, што пастаянна трэба, каб на гэта зачаражвалася ўвага людзей, трымаць у іх у нейкім, не ў напружанні, а ў інфармацыйным фокусе. Вось я так разумею, што гэтыя календарыкі вы выдалі таксама дзеля падтрымку, не? Не, гэта календарыкі, тут ўсё значна прасцей. Нам друкарня прапанавала зніжку вельмі добрую. Ну, я друкарня сказаў друкару, які калісьці быў маім падначальнікам, таксама радзішчык, Ваня Кобзік, да? Я кажу: слухай, ну, неўжо ваша фірма не зробіць календарыкі за свой кошт? І яны зрабілі ў вас гэтыя календарыкі і сваю рэкламу там размесцілі. Так што гэта скажа так, папутна. Ну, але вы парупіліся пра гэта. Папі родны, ну, папі, малайцы. Гэта вельмі добры падарунак на Новы год усім чытачам. І, дарэчы, яны зрабілі календарыкі з Зінаіды Александровны асобны.
каб ей была магчымасць вось зараз якраз гэта ну дарыць календарыкі там дактарам, хто яе праведае, таму што ей аперацыі, як вы ведаеце, зрабілі, і там каб яны ў яе былі таксама. Ці не сутыкаліся вы з тым, што вы ну крыху надакучылі сябрам, я не ведаю, знаёмым са сваімі вот этими краудфандынгамі? Слухайце, ну журналіста, ну у некаторых журналістаў, ну банналіст наша работа, гэта ну нікуды не дзенешся. Я разумею, што можа быць некаторым трэба, хацелася бы паслаць мяне пешы эратычны тур, але ж ну але ж ну так неёмка, не культурна атрымліваецца. І вось яны вымушаны цярпець, але ж я разумею, што выйсця просто няма дурнішага, таму што калі сёння чалавек хоча там табе дапамагчы, там на кніжка, яна мы там збіраем 25 рублей, то гэта не азначае, што ў яго будзе заданне заўтра. Гэта не азначае, што заданне было ў яго учора. Трэба пастаянна далбаць чалавека і злавіць гэты момант, калі ён жадае заплаціць свае кроўныя грошы на кніжку, якая будзе потым. Там таму што значна прасцей кніжку прадаваць, вось яна ляжыць, яе можна пашчупаць, а тут нешта віртуальнае, вось вы заплаціце зараз, а потым атрымаеце. Я разумею людзей, але адназначна, што тыя, хто падтрымлівае кампанію зараз, яны страчаць грошы, заплаціць значна менш, чым тыя, хто будзець у красавіку купляць у крамах, на прэзентацыях гэтак далей. Яна значна будзе значна даражэйшая. Вельмі я пагаджуся з вамі, Александр, і пагаджуся ў тым, што краудфандынг падобны да журналістыкі. Сапраўды мы журналісты як такія а вады, скажам, настойлівыя, да. Грукаемся ў дзверы, увесь час некаму тэлефануем, ад некага патрабуем, каб яны нам гэтыя дзверы адчынілі, нешта сказалі і гэтак далей. Без настойлівасці нічога не атрымаецца. Калі ты не пагрукаешся, табе і не адчыняць, правільна? І тут тое самае. Цалкам згодны, цалкам згодны. У якім зараз выглядзе існуе кніга? Яна скончана да канца, бо скажам тут... так, яна скончана да канца, амаль скончана, таму што працягваецца перш за ўсё збор фота, таму што я разумею, што фоткі не толькі тыя, якія ў альбоме чалавека. Альбом Зінаіды Александраўны я больш-менш праглядзеў. Але я ж ведаю, што шмат людзей просто: Зінаіда Александраўна, давайце з вамі сфатаграфіруемся, да, на памяць. І вось гэтыя фоткі, я ведаю, што ў людзей значна больш цікавых фоткаў, чым будзе ў сімейным альбоме. Гэта першае. Другое, той час, калі Зінаіда Александраўна была маладая, была знакамітая тэлевядоцца, тады яшчэ не было цифровых апаратаў і не было такое, як зараз. Добра, калі нехта фотку там і прэзентаваў, а калі не прэзентаваў, то ўсё. То бок фоткі проста раскіданыя. Я буду я збіраць і прасіць праз Фейсбук і праз розныя каналы, каб людзей. Людзі, можа, яшчэ 20-30 збяруць. Цікавыя фоткі ёсць зараз, ўжо зараз, але я ўпэўнены, што ў людзей ёсць яшчэ больш цікавыя фоткі ёсць. А вось я зараз не магу знайсці, але калі гартаў старонкі праекта, я бачу нейкую цікавую гісторыю пра здымак з Машэравым, якога некага адрэзалі там. Я магу расказаць. Справа то, што гэта было 9 мая 78 года. 40 гадоў таму. Да. Ну так, так. Да, 40 тому. Вось на плошчы Перамогі, каля помніка, тады, як і сёння, складалі кветкі. І як і сёння, на 9 мая шлі калоны, калона ад адміністрацыі прэзідэнта, такая, тады гэта было ЦК КПВ будынак, да, і там на верадзе гэтай калоны, як зараз ідзе вядома хто, тады ішоў Машэраў. Зараз, да? Я не ведаю, хто ідзе на перадзе этой калоны. Ну, я думаю, што... Нехта з транспарантам. Ну, скажам, ва всякі выпадку не вестерад, гэта дакладна. Мне здаецца, што зараз ніхто не ходзіць. Так, вось, яны падышлі, а там
атрымалася так, што ветэраны занялі ўсё месца, каля помніка, каля вечны агонь, там, да, ўсё месца. І ахрана Машэрава папыталася іх адціснуць крыху. Ну, як гэта звычайна бывае. Но ахраннікі не былі такія наглыя, як зараз, што там всіх смітаюць. А тады пачалі так адціскаць, а тыя сталі ўпёрліся, сказалі, гэта наш дзень, не шаг у нас, да, і сталі. І Машэраў, калі падышоў яму, ён вымушаны быў стаць каля Зіны Бандарэнка з левого боку, да. Ён стаў так сціпла, прайшло гэта мерапрыемства, все добра, ён так выступіў, все, ну, уявіць кіраўніка краіны, які стаіць, перад якім не самы галоўны, да, да, да. Ну, гэта цяжка, гэта цяжка, да. Больш, так я... вось, потым праз пару дней з ЦК Компартіі прынеслі фота, дзе Зінаіда Александровна, ветэраны і рукі. І от Зінаіда Александровна мне паказала, чыя гэта рукі. Я, канешне, не дагадаўся. Яна мне расказала гэту історыю. Рукі аказаліся Машэрава. Ей прынеслі з ЦК Компартіі фоты і сказалі, але с Машэравам вам не положа да фотаграфіі. Атрэзалі. Тады фотошопа не было, і рукі не закрасілі. Рукі засталіся. Ну, дарэчы, так, тады так, маглі заратушаваць. Але, відаць, палічылі, да, просто не патрэбна. Гэта ўсё ж такі праца. Ратушавалі тады здымкі з ворагамі народу. Хаця тады ўже не ратушавалі. Всё равно бачна было б, конечно. Бачна было. Фотошопа можна было зрабіць, ну, нешта такое больш такое, так вот, прыхожае. Цікава, ці захавалася дзе-небудзь у архівах негатыў. Негатыў з... А, негатыў не ведаць. Цалкам, не, да, веду, каб, не, што, веду, не веду, не веду, не веду. Фото. Вот гэта так не веду. Але цікава, што ў Савецкім Саюзе была такая іерархія, да, ты можаш фоткацца з такого узроўня, ты з такого. Я думаю, што такая іерархія ёсць. Бок Машэрава, у прынцыпе, не мусіла апынацца побач з Бандарэнкай увогуле. Справа то, што дакладней, ну, яна побач з ім усё ж такі. Можа быць, і можна было на некаторых, но ўсё ж яна, ну хто яна, тэлевядоўца, якіх там шмат, а ён кіраўнік краіны, гэта ўзровень усё ж іншы, зразумела. Да, яна знакаміта, вядоўца, усе людзі ведалі, і менавіта ў Мінску яна па гэтай прычыне паявілася, таму што яна, яе ўзялі на гомельскае тэлебачанне, а потым Мінск прыехала, таму што гледачы патрабавалі, вось, калі яна першы раз з'явілася на экране, дні Гомельскай области адмічалі ў Мінскі, азначалі ў Мінскі, яна выступіла, і гледачы лістамі засыпалі беларускае тэлебачанне. Вось гэта тэлевядоўца нам патрэбна. І я з Гомеля дазвалі сюды. А яшчэ пара тэхнічных пытанняў. Усё ж такі у нас талаковы эфір, мы абмяркоўваем, як вядуцца кампаніі. І ваша кампанія, як я гляджу, даволі паспяховая. 77% на дадзены момант сабрана. 77,48 сотых. Амаль 77,5. 77. Зразумела, да, там соты не пішуцца. Такого, да, не пішуцца. І гэта шмат, насамрэч, па маім досведзе, да, вядзення гэтых праграм. І яшчэ месяц застаўся ў кампаніі. То бок, ёсць вялікія... да, вялікія падставы меркаваць, што яна будзе цалкам паспяховай. Як вы вызначалі? Я думаю, што это шмат у чым залежыць ад таго, якія сумы ахвяраванняў прапанаваць і як вызначаць прызы, да, падарункі. А як вы вось меркавалі, вызначалі 5, 10, 15, 25, 50, ад 5 да 1000 рублёў можна нават ахвяраваць. Як вы вырашалі? Ёсць, хто ахвяраваў. Ёсць 1000, да? Ваш нас ёсць. А якіх, дарэчы, і якіх ахвяраванняў больш сярод вось гэтых, ці можаце вы сказаць? Канешта, сама галоўная, скажу так, кропка, а чаго мы адшурхнуліся, гэта была кошт кніжкі. 25 рублей. А ўсё астатняе было проста, таму што, разумееце, Зінаіда Александровна шмат запісвала розных кніжак, шмат кніжак ёсць, аудіокніжак запісаны. Яна запісала час секонд-хенд Алексеевич, да, гэту кніжку, і мы з диск. Яна запісала кніжку лепей,
Рыгора Барадоліна. І таксама там ёсць опцыя, дзе мы людзям гэтую кніжку. То ж, то бок усе падарункі так ці інакш звязаны з вами, з ёй, ці са спадарнем Бадарэнка. Нават больш з ёй. Да, бачу, што сама кніжка сапраўды уваходзіць у прыз за ахвяраванне ў 25 рублёў. Вось тут з'яўляецца сама кніга «Мой шлях да Беларусі» далягляда Зінаіды Бандарэнкі. І я так мяркую, што менавіта гэтых ахвяраванняў хутчэй за ўсё больш за ўсё. Абсолютно абсолютно правильно. Людзі ўсё ж такі кніжку хочуць мець. Справа того, што ўсё, што далей, у тым ліку і гэта кніжка да 20. Гэта зразумела, што гэта галоўная кропка і галоўная кніжка. Ну, а дарэчы, першае ахвяраванне зрабілі журналісты. Самыя першыя і журналістаў, значыць, больш за іншых. Як па 25 рублей ахвяраванняў больш, то і таксама і журналістаў. Калі браць па прафесіі, ну, журналісты больш, скажам так, адгукнуліся. Хаця, канешне, не ўсе маюць яхты. І в Челсі купляюць, далёка не ўсе. Я думаю, што гэта якраз такі ўсё ж такі залежыць ад таго, хто ў вашым бліжэйшым коле стасункаў, коле сяброў. І, ну, натуральна, што як вы, спадар Александр, журналіст, то і ў вас гэта журналіст. Ну, а тут я думаю, што калі іншыя людзі збіраюць грошы, у іх у коле сяброў можа журналістаў быць і не шмат. Та там будуць іншыя прафесіі. Тут усё індывідуальна. Да. Абсолютно згоды. Але тут ёсць яшчэ адзін момант. Справа то, што Зінаіда так Александра так сама блізка да нашай прафесіі. Таму што быць дзіктарам гэта не проста гаврашчая галава, асабліва ў тыя часы. Чалавек рыхтаваўся, чытаў, яна шмат імпрэзаў праводзіла акрамя работы, да? Ну, гэта па сутнасці чыста журналісцкая работа. Яна ніколі да любога інтэрв'ю, да любога тэкста не падыходзіць так, абы як. Тось яна уважліва чытае, яго правіць. Яна можа больш, чым я правіць тэксты. А наколькі часта вы пакідаеце заметкі? Вось я бачу тут тут таксама тое, што адрознівае вашую кампанію ад іншых, шмат вельмі на самой старонцы праекта ёсць такая укладачка «Пульс», выкладзена фото і зацімак такіх караценькіх тэкстаў. Я так разумею, таксама, каб нагадаць. Канешна, вось перш за ўсё тыя людзям, якія ахвяравалі на кніжку і падтрымалі яе, я хачу паказаць, што яны купяць. Што яны купілі, па сутнасці. Вось што. Ну і, канешне, ёсць рэкламны момант. Таксама хочацца, каб яны сказалі іншым, каб іншыя там глянулі, падтрымалі праекты. Гэта, ну, гэта абсалютна. А то, што мы раней, ну, то, што мы даволі часта працуем на пульсе, гэта якраз ну, людзі павінны ведаць. Што патрымалі, што там адбываецца ў гэтым праекце, якія моманты. Ён не памёр там, не суцішыўся, што ўсё ідзе, што ўсё актыўна. Ўсё ідзе, і мы спецыяльна на гэтым праекце зрабілі перерыву невялікую. Мы Новы год нічога там не пісалі на Новы год, таму што мы разумеем, што ў людзей в мазгах больш салат алівье, там шампанска, канфеці, не да кніжак людзям. Гэта першы, адзін момант. А другі момант, якраз у гэты час у Зінаіды Александровны была аперацыя, і мы не хацелі, каб нехта так падумаў, што, скажам так, што некім чынам яны звязаны, гэтыя дзве падзеі. Таму што, па сутнасці, на кніжку мы пачалі збіраць яшчэ ў жніўні, 25 жніўня, прыгожая дата, мы стартанулі. І потым была перерыва, і прыйшлося пасля перапынку аднаўляць кампанію. Пра які мы ўжо сказалі. Ну, перапынак. Ведаеце, што думаю, што амаль узорная кампанія краудфандынгавая. Дзякуй. Ад Александра Тамковіча, у прынцыпе, ёсць вынік і будзе, я думаю, 100% паўтарыўся, але ізноў жа па груку па дрэве. Да. Думаю, што час нашага эфіру спадар Александра падыходзіць да заканчэння. Ужо амаль паўгадзіны мы з вамі ў эфіры.
І здаецца, мы ўсё і абгаварылі. Дарэчы, пра тэрміны раскажыце мне, калі ласка. Ну, ось, калі гэта? Ну, першае, канешне, мы будзем ратавацца на 25 красавіка, на 80 год. Я не хачу, каб гэта кніжка была, яна не хоча таксама, мы с ёй шматыра, некая дацкая, што да канкрэтнай даты і гэтак далей, што там ўсё такое. Там проста, ну, там не дацка жыццё. Там вельмі складаныя тэмы, вельмі складаныя ўспаміны пра вайну, там пра маці, у яе вельмі складаная сітуацыя і вельмі цікавых момантаў шмат. Да, але ж, ну, канешне, будзем ратавацца на красавік. Ну, як атрымаецца, так атрымаецца. Ну, хоча за ўсё красавіку, а што, як і дзе, пакуль сказаць не можна. Таму што залежыць не толькі ад нас, не толькі ад мяне, эдые, залежыць ад чалавека таксама, які будзе пісаць уступ. А уступ для нашай кніжкі піша Алексеевіч. Да? І таму мы будзем шукаць магчымасць, каб яна была на прэзентацыі таксама. А вы ведаеце, што графік у яе вельмі такі напружаны. І там знайсці нейкі дзень, ад гэтага і будзем, я кажу, плясаць. Кажаце, ўсё непроста, але ўсе праблемы вырашальныя. Да. Абсолютно. Сябры, гэта быў талаковы эфір, сумесны праект Еўрарады і сайта talaka.org. Нашым госцем быў Александр Тамковіч, кіраўнік праекта па зборы сродкаў на кнігу пра народную артыстку Беларусі, тэлевядоўцу, дыктарку Зінаіду Бандарэнку. Зінаіду Бандарэнка. Дзякуй, Александр, што прыйшлі да нас і распавялі так цікава пра тыя часы, пра тое, дзякую вам. Як поспеху. Вы падтрымліваеце пульс сваёй краўдфандынгавай кампаніі. Спадзяюся, ну, самае галоўнае, каб у гэтым годзе Еўрарадзіо не сустракаліся свінні. Толькі як сівол года, ну, так, не больш. Першы эфір год свінні. Будзем спадзявацца, што неяк абыдзецца. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Спадзяюся, што 25 красавіка мы ўсе ўжо будзем трымаць гэтую кніжку. Мой шлях да Беларусі, да ляхляда і Зінаіды Бандарэнкі. Да пабачэння, спадар Александр. Да пабачэння, дзякую. І вам, шаноўныя слухачы, хачу сказаць, пачуемся.